Hello, friends! Мяне клічуць Наталка Хаританюк. Я настаўніца ангельскай мовы. І ў гэтым відэа хачу расказаць вам пра свой курс, які называецца Vocabulary Laboratorium. Вакабулярная лабараторыя. Для каго ён патрэбны? Што мы на ім будзем рабіць? Калі ён пачынаецца? Паехалі! Для каго гэты курс патрэбны? Гэты курс разлічаны на тых, хто хоча вельмі хутка нарасціць базавыя важныя словы узроўню elementary, якія нам дапамагаюць пераходзіць на ўзровень ужо pre-intermediate. Гэта такі пераход паміж А1 і А2. Слоў у нас там будзе 120. Тут акцэнт менавіта на словах, як называецца наш курс, не на граматыцы, бо без слоў мы не зможам разбудоўваць, трэніраваць нічога іншага далей. Яны вельмі важныя. І таму, калі вы не ўпэўненыя, сумняваецеся, ці нават зусім не ведаеце такія важныя словы ангельскай мовы, як strict, courageous, stubborn, альбо, як будзе па-ангельску, упала, закахалася, захварэла, запрасіла, патраціла, ці штосьці кшталту стыкоўка ў аэрапорце, альбо запаўняць анкету, ці наадварот, з ангельскай не зможаце зарыентавацца, калі вам раскажуць пра destination ці пра leisure, як хутка перакладаць канструкцыі штодзённыя, якія патрэбныя нам кожны дзень, не літаральна. Напрыклад, пачакайце, замест пачакайце не казаць літаральна wait a minute, а можна нашмат не нашмат, але трошку хутчэй сказаць hold on, альбо асцярожна, замест таго, каб казаць будзьце акуратныя, асцярожныя, калі там штосьці ляціць тэрмінова на нас, трэба хутка зрэагаваць, а яны скажуць watch out. І шмат такіх патрэбных нам в кожныя моманты і павароты нашых будзённых рэальнасцяў ведаць. Fair enough, whatever, gotta try і гэтак далей. Таксама мы зазірнем яшчэ ў фразавыя дзеясловы, і калі вы ўсё яшчэ не высветлілі для сябе розніцу паміж look after, look for, look into, look about, look around, самы час будзе паразмаўляць пра тое, як правільна знаёміцца з фразавымі дзеясловамі на нашым курсе. Адразу раскрыю сакрэт. Пачынаць трэба не з дзеяслова, а з таго маленькага слова, якое ідзе за дзеясловам, з гэтых самых up, into, about, of і гэтак далей. Сустрэч у нас будзе 6, але тэм 5. На шостай сустрэчы мы акурат будзем усё паўтараць. Мы на першай сустрэчы з вамі пагаворым пра тое, як апісваць людзей, 24 характарыстыкі, вельмі важныя прыметнікі. На другой сустрэчы узгадаем няправільныя формы дзеясловаў в прошлым часе. На трэцяй пагаворым пра падарожжы і цэлых 24 выразы патрэбных нам у падарожжах вывучым. Таксама згадаем на чацвёртай сустрэчы самыя важныя штодзённыя выразы, устойлівыя спалучэнні. І нарэшце, на апошняй 5-й сустрэчы перад паўтарэннем пагаворым пра фразавыя дзеясловы. Важныя даты і лічбы нашага курсу. Пачынаецца курс 20 кастрычніка ў панядзелак а 13 гадзіне па Польшчы. Заканчваецца 7 лістапада. Сустракацца мы будзем 6 разоў, заўжды па панядзелках і пятніцах а 13 гадзіне на платформе Zoom. Засвоім мы 5 тэхнік запамінання і 120 важных слоў узроўня пераходнага паміж А1 і А2. Кошт курсу 100 еўра. Інфармацыя для тых, хто не мае часу на онлайн-заняткі ў групе. Курс можна замовіць у відэафармаце разам з заданнямі ў файлах. Я вам дашлю спасылку на 5 відэа. Кожнае відэа пра адну тэхніку з прэзентацыяй 24 новых слоў. Заданні будуць ісці следам за кожным відэа. Кошт усяго відэакурса 15 еўра. Як жа можна запісацца на гэты курс? Пытаеце вы мяне. А я вам раскажу. Прасцей за ўсё запісацца, напісаўшы мне імейл. Пошта моя называецца English with Natalka, адным словам. English with Natalka @gmail.com. А таксама можна зазірнуць на мой сайт, паглядзець на іншыя курсы, якія там ёсць, выбраць гэты і націснуць на кнопачку «Запісацца». Называецца мой сайт www.englishwithnatalka.org. У English with Natalka ніякіх знакаў няма. Таксама можна мяне знайсці па маім імені на Фейсбуку ці ў Інстаграме. Наталья Хаританюк. I'll be happy to see you at the course. Take care and speak soon.